Калі б шляхціц 17-18 стагоддзяў сутыкнуўся з нашай сённяшняй культурай зносінаў, то быў бы ў жаху. Усе гэтыя «Эй, чел, чувак, мужик, ідзі сюда!» Гэта было немагчыма ў яго серадовішчы. Не толькі таму, што расейшчына, а таму, што няма павагі, рытуалу. Значыць, яно ўсё хамскае. А да чалавека, якога паважаеш, шляхціца, трэба звяртацца «пан брат», «васпане». Над калі ты чалавека не вельмі паважаеш, а разам вы апынуліся за агульным сталом, ёсць выйсце. Кажаш «васпана здароўя». Наўпрост, не п'еш да дна, а толькі вуснамі злёгку кранаеш кілішак. Мяне завуць Васіль Калач, і сёння мы гаворым пра ветлівыя і няветлівыя звароты шляхты адно да аднаго, пра гэткую культуру, якой, на жаль, больш няма. Як паказаць павагу, а як наўмысна абразіць. Такое таксама бывала. З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска. Гэта не цяжка. Пані гаспадару, каш віна даці, чтоб у тваёй хаце ліха не знаці. Так, апошні кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі падымаў вершаваны тост за Радзівіла пані каханку, прыехаўшы да яго ў Нясвіж. Дарэчы, не па-польску, а па-нашаму казаў. Павага. Да роўных сабе казалі «пане», «васпан», «пані дабрадзею», «пан брат», бо шляхта – гэта ж братэрства. Таксама «вашаць» ці нават «і мосценька». Усё гэта скароты ад «ваша мосць», «ваша міласць». Некалі так звярталіся да манарха, а пазней ужо і да рэшты шляхты. Да жанчыны «пані», «панна», «васпанна», да гаспадыні «пані матка», ну, а ўжо ласкава «зязюленька», «кукуля», «котка». Калі звяртаешся да ўсёй грамады на сойме ці за сталом, «панове», «паньства», ці як у пані Тадэвушы Міцкевіча «браты і шляхта дарагая». Але ў тым жа творы літаральна праз некалькі радкоў чытаем «Гэй, возны!» Зварот ужо зусім іншы. Бо ён не роўня гетману ці графу. На гэтым разуменні сваёй іншасці ад вознага, служкі, селяніна, месціча і нават купца уласна і трымалася шляхецкая культура. Мы іншыя і пазнаем адзін аднога, у тым ліку па формах мовы. Назваць шляхціца прыяцелем, напрыклад, у лісце, было абразай. Можа, ты выпадкова напісаў, а можа, наўмысна? Неяк Казімір Жаромскі у лісце напісаў Яну Хрызастому Паску «Мой мосці пане і прыяцель». Той абразіўся, нягледзячы на тое, што Жаромскі цэлы гетман ВКЛ, а Пасак некі там беззямельны шляхціц. І вось гэты абражаны беззямельны шляхціц піша ў адказ. Паглядзеўшы на тытуляцыю ліста ад ваша мосць пана да мяне дасланага, вельмі сканфудавала мяне, што нягодныя быць ваша мосці пана братам, а толькі прыяцелем. Але ўважаю, што памылка тая не да асобы ваш мосць пана, а да пісара, які пісаў той ліст. Абражаны Пасак нават прыводзіць дзве версіі, што ж не так з пісарам. Першая. Пісар вельмі стары і не арыентуецца, як да каго звяртацца. Другая. Пісар малады шкет. Напэўна, перад тым служыў каму за шкіпера, пеньку і клёп у дарыгі вазіў. Палічыў, што да нейкага купца піша. Бачыце, як выкруціў? То бок купец, чалавек пры грошах, не роўны нават беззямельнаму, але шляхціцу Паску. Канешне, не заўжды так было. Жыццё ўносіла карэктывы. Той самы пані каханку не заўжды звяртаўся да сваіх кліентаў па правілах братэрства, а выпіўшы, калі раздаваў шапкі, жупаны ды іншыя каштоўныя падарункі, казаў ад сэрца «Гэта табе, свіння! Гэта табе, асёл! А вось табе, дурню, забірай!» І бралі ж неяк. Можна ўдарыць рукой, а можна словам. І тое мае быць пакарана. Паводле статуту ВКЛ 1588 году, калі хто скажа на іншага, што той нячыстай маткі і нячыстага ложа сын, плаці штраф 40 коп грошы, а гэта немала. Чаму гэты момант прапісаны ў заканадаўстве? З вялікай верагоднасцю адказ просты. Каб не пазабівалі адно аднаго, бо, відаць, былі выпадкі самавольных расправаў за абразы. Тут і зараз. Таму і
перавялі пытанне ў юрыдычна-фінансавую сферу. Судзіцеся. І судзіліся. Пішуць, што справы пра абразы стаяць на 3-м месцы пасля маёмасных і крымінальных. Суд ад іх не адмахваўся. Маўляў, памірыцеся самі. А браў у працу. У 1666 годзе нават не шляхціца, а слуцкага месціча нехта там аблаяў. Дык прыгаварылі да замкавых працаў. А маглі прымусіць чысціць прыбіральні. Ці вось у 1600 годзе за словы неўчасцівыя на бяседзе магілёўскую мяшчанку прыгаварылі да штрафу і вязення ў куні. Куня – гэта не тое, што вы падумалі, але нашыйнік, які быў умураваны ў сцяну ратушнай турмы. От пасядзі ў нашыйніку і падумай. Карацей, самапавага – важная рэч. І нельга свабоднаму чалавеку казаць розныя брыдкасці, ён жа не хам. Але якімі словамі абражалі? Судовыя справы і ўспаміны захавалі неблагі такі каталог. Хам, свіння, пёс, шэльма, байструк, малпа, лярва, сука. Хто б мог падумаць, але абразіць можна было словамі пісар, немец, цыган або мазур. Дарэчы, слова «курва» было сінонімам прастытуткі. Таму «скурвісын» – сын прастытуткі – моцная абраза. Можна было сказаць «пляваў ці рыгаў я на цябе» ці «жары гаўно» або «свежае гаўно бяры ў зубы». Тут шмат варыянтаў. Цікава, што і кабета некалі было абразлівым словам, бо азначала кабылу. А вось слова «дзіўка», што ў 16 стагоддзі ў польскай мове азначала проста дзяўчыну, пазней ужо прастытутку. Былі зусім саромныя абразы, але тут я ўжо тактоўна змаўчу. Цікава, што культура ветлівых шляхецкіх зваротаў не памерла з канцом Рэчы Паспалітай. Беларускія нацыянальныя дзеячы і класікі літаратуры Багушевіч, Ластоўскі, Купала, Колас, браты Луцкевічы, цётка, Лучына і іншыя спраўна карысталіся старымі зваротамі на мяжы 19 і 20 стагоддзяў. Мілы пане, паночку, дарагенькі паночку, шаноўны пане, пане рэдактар, пане старшыня, пане міністр, прычым і паміж сабой, і ў перапісы з палітыкамі УНР, Польшчы ці нават савецкімі дзеячамі. І гэта не паланізм, бо за гэтымі зваротамі шматсотгадовая традыцыя. А нашы адраджэнцы збольшага і паходзілі ад шляхецкага кораню. Звароты «дзядзька», «браце», «браточку», «земляча», «сястрычка», «таварыш» ці «грамадзянін» пазнейшыя, а часта завязаныя на савецкую рэчаіснасць. Зварот «пан» пры саветах меў ужо адмоўную афарбоўку. Ці вось папулярны зварот «спадар» ад «гаспадар» скарочана. Дык ён зусім малады. Гэта ўжо спадчына нашай дыяспары на захадзе ў 1940-х, 80-х гадах. А адтуль яно пайшло і прыжылося непасрэдна ў Беларусі 90-х. Час ідзе. Культура камунікацыі змяняецца, спрашчаецца. Так паўсюдна. Наўрад ці мы некалі вернемся да пісьмовай ці вуснай культуры зваротаў 400-гадовай даўніны. Але мне здаецца, што тое, як ты звяртаешся да чалавека, а таксама як ён звяртаецца да цябе, важна. І добра, каб гэта было не «Гей, чэл!», а нешта іншае. Як думаеце? Пані і панове, пішыце ў каментарах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!